Ваня не оставляя тревога, камнем на сердце, кандалами на ноги. Зайдрожчу мядзведзю, у яго хоць бярлога. Адказаў мала, а пытанняў усё яшчэ многа, як паветра патрэбны паэту, водар і неабсяжнасць сусвету. І той паэтапна свае раскрывае сакрэты. А можа, не трэба? Розныя па эмацыйнаму накалу ўсплываюць фрагменты, вогненны шлейф пасля непрадказальнай каметы. Не без апёкаў. Хваля накрыла канкрэтна, апынулася ў духаў эфірным патоку. Не магу сказаць, што птушка шчасця села на маё падваконне, ты быццам у нейкім палоне, да не мая чорная вараня камарокі, аналізу не паддаюцца незразумелыя крокі. Мне ж трэба зразумець, дакапацца, каб трымацца на небяспечнай дыстанцыі. Ага. Хоча паказаць палацы і вежы, трон цемры князя і яго княства межы з падарункамі шэршань. Дзякую за гасцінцы, але я цаную сваю незалежнасць. Дарэмна стараюцца пужалкі і хімеры, я з лампадаю і свечкаю веры, да таго ж у мяне трывалыя нервы. Чарніла цемры так шукае паперу? Пра барацьбу чыстага і нячыстага духа? Ой, дайце мне вады, нешта ў роце суха.